Вы з намі, а гэта значыць імкненне даведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день, меня зовут Наталья, я капитан команды. Сегодня мы, представники Гомельской областной организации громадского объединения «Белая Русь», пришли гулять с вами. И знакомьтесь с нашей дружной командой. Любов, Ганна, Алина и Наталья. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску – больной, па-беларуску – Падбярыце антонім да слова «чорны». Літары беларускага алфавіта дзеляцца на зычныя і Які абласны цэнтр Беларусі стаіць на рацэ Сош? Як называецца высокі земляны насып на старажытным пахаванні? Адкажыце так ці не, ці праходзіў у старажытнасці праз тэрыторыю Беларусі вялікі гандлёвы шлях з варагаў у грэкі. Які прадмет з'яўляўся адвечным спадарожнікам чалавека ў жыцці, на вяселле, у чырвоным куце, на крыжы? Згадайце імя паэта Куляшова. Адзін з самых вядомых звычаяў гэтага свята – пошук папараць-кветкі. Свята назавіце. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску – восклицательны знак, а па-беларуску – Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Наталья, я набрала наибольшую колькость баллов и выбираю категорию «Мова». Гулять буду першей. Меня зовут Ганна, я выбираю категорию «Культура» и буду гулять другой. Я Алина, мне засталася категория «История» и гулять я буду третьей.
Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Наталья, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналістак. Наталья, я рада вітаць вас у гэтай вялікай студыі. Скажыце, калі ласка, колькі год вы ўжо ў Белай Русі? У красавіку гэтага года уже 10 гадоў. Падабаецца вам гэтая дзейнасць? Вельмі падабаецца. Праца такая, што я маю зносіны з вялікай колькасцю людзей разных катэгорый. Гэта і моладзь, гэта і людзі сталага ўзросту. Праца вельмі цікавая і разнастайная. Наталья, вы выбралі катэгорыю мова. Так, выбрала. Наталья, я вам задам 6 пытанняў па мове. У кожнага пытання будзе 3 варыянты адказу. Вам трэба выбраць правільны. Першае пытанне. Які з прапанаваных назоўнікаў жаночага роду? І варыянты. Какаду, івасі і баль. Какаду – гэта птушка. Івасі – гэта Івасі. рыба. Рыба. Гэта рыба. Рыба яна моя. Так. А баль – гэта баль, правда? Баль – гэта баль, да. Не так проста. Івасі, какаду, баль. А вы падбірайце прыметнікі да гэтых назоўнікаў. Можа, так будзе прасцей? Какаду. Так прасцей, яно то прасцей, а вот... Прыгожая какаду? Или ці прыгожа? Прыгожы какаду? Ну, ці я... прыгожае какаду? Ну, калі б у мяне спросили, я бы адказала, што прыгожы какаду. Так. Івасі. Малая івасі, малы івасі, ці малое івасі? Ну... Интересно даже. Так. Я зараз, вот як ти на це слово поглядела зусім з другого боку. З іншага боку. Так, івасі. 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 Ну, малое то Селядзец. Так гэта яна, ён ці яно? Ну, тут уже хочется сказать, что яно. А баль? Ну, а баль, баль. Цудоўны баль. На мою думку, гэта варыянт Б. Івасі. Ну, калі разглядаць гэтыя словы, вось вы адразу неяк адкінулі слова баль. І правільна зрабілі, таму што гэтае слово сапраўды мужчынскага роду. А вось какаду... Таго ж гэта птушка? Какаду не жаночага роду. Жаночага роду слова івасі. Вы правильно адказалі. Это ж так не трэба робіць. Гэта правільны адказ. Наталья, ўсё цудоўна. Наступнае пытанне. Як правільна перакласці на беларускую мову словазлучэнне «больной гриппом»? І варыянты. Хворы грыпам, хворы у грып ці хворы на грып. Калі размаўляць Па-беларуску? Па-беларуску кожны дзень, то я б, наверное, выбрала варыянт 3. Но так як я размаўляю кожны дзень на рускай мове, то хочется выбраць першы варыянт. А хворы ў грыпу, ну, як-то вообще як-то не гучыць. Вот хворы грыпам, либо хворы на грып. Вот моя думка и моя там интуиция, да, подсказывает мне, что надо брать вариант номер 3. Хворы на грып. Да, хворы на грып. Гэта ваш канчатковы адказ ці яшчэ падумаеце? Беспаваротна. Зразумела. Гэта асаблівасці беларускага кіравання. Гэта ў рускай мове балець грипам, больной грипам. А по-беларуску хворы на грып, хворы на дзёр, на герпес, толькі крый Божа, не кажыце ніколі хворы на галаву. Гэта неправільна. Я віншую вас, вы правільна адказалі. Цудоўна, цудоўна. Малайчына. Наступнае пытанне гатовы? Готова. Знайдзіце сярод прапанаваных адпаведнік да фразеалагізма з рускай мовы «два сапага пара». Варыянты. Курам на смех, абое-рабое і рожкі ды ножкі. Курам насмех – гэта
калі пасмяяцца, что-то зрабіў такое, что усім смешна становіцца. Так. Да. А может, настолькі два сапога пара, что курам на смех? Яны то могуць такімі быць, курам на смех, ну не два сапога пара. Рожки ды ножки. Ну нічога не осталось. Было много, а тут вот ничего не осталось. Остались только рожки ды ножки. Я выбираю другой вариант обоя-рабоя. То есть среди вот этих вот фразеологизмов выбираю вариант Б. Обоя-рабоя. Мне нічога не застаецца, толькі як прызнаць вашу перамогу. Малайчына, Наталья. Гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Якой часцінай мовы з'яўляецца слова «двайны»? Гэта прыметнік, лічэбнік альбо займеннік? Не приметник. Не приметник. Лічэбнік. Двойны. Двайны званок. Двойный звонок. Так. Які? Двойны. Так. Так где же не приметник? Тогда приметник. Займенник. Заменник это заменяя какую-то частину мовы, правильно? Так. А лічэбнік што за часціна мовы? Это ее слово. Гэта ёсць двойны? Двойны. Вы так думаеце? А чаму не прыметнік? Ён жа адказвае на пытанне які? У гэтым варыянце лічэбнік будзе адказваць на 7, 10. Ну, гэта парадкавыя лічэбнікі, так. Да. А гэта двайны? Гэта двойны. 7 двойны. Не, гэта яны разныя. 7 гэта по парадку пасчыталі. Двойны. Які? Ваш адказ канчаткова. Канчатковы А. Прыметнік. Прыметнік. Да. Калі б гэта было слова «другі», то яно было б лічэбнікам. А пакольку двайны, напрыклад, чамадан з двайным дном, гэта прыметнік, вы правільна адказалі. Ой, прям вот озарение. Пятае пытанне. Увага! Як пішацца лічэбнік 900 у форме творнага склону? І варыянты 900, 900 ці 900 асобна. Вариант В неверный. Чаму? Ну, лечебник 900 не разделяется так. Так это, может, 900 не разделяется, а 900 разделяется? Не разделяется. Наталья, может, дапамога каманды? Кім чым. Ну, гэта я раю, а можа... Ну, разраеце, то трэба... Трэба браць дапамогу каманды. Ну, урэшце рэшт, ваша каманда дачакалася. Шановная команда, вы нас бачыце, чуеце? Ну і цудоўна. Дапамажыце, калі ласка, Наталье адказаць на пытанне. Альбо второй вариант. Наташка, ты. Я пока напишу. Все 4 должны Да, ответить. пиши другие варианты. Наталья, ну што, усе дзяўчаты сказалі, што гэта варыянт Б, 900. Я з імі згажуся, што варыянт Б 900. Ну што ж, я просто дазволю сабе згадаць правіла. У такіх складаных лічэбніках склоняется кожны корень. Вы зрабілі правильно. 900 гэта правильный адказ. Цудоўна і вялікае дзякуй маёй камандзе. Наталья, наступнае пытанне і апошняе. Апошняе ў гэтай катэгорыі. У якім з гэтых слоў націск падае на другі склад? Яны перад вами. Фартух. Фартух – это вымаўленне русское. Будет фартух. Фартух. 11. 11 произносится вроде на третий. 11. Слабый или слабый? Слабый. Слабый. На першы. Я выбираю тады першы вариант фартух. Правильно вызначылі, што па-беларуску правильно 11. Гэта на трэці склад націск падае. А вось фартух ці фартух і слабы ці слабы. Вось тут пытанне.
І вы з двух варыянтаў Я выбрала выбралі... першае. Это вариант фартух. Вы выбрали правильный вариант, Наталья. Вы малайчына. Больш за тое, я скажу, что вы набрали 60 баллаў. Вам хопіць 60 баллаў у барацьбе за перамогу, ці вы лічыце, што вы хочаце прымножыць балы? Но Я раскажу, што трэба будзе зрабіць. Вы можаце пэўную колькасць балаў сваіх ці ўсе паставіць на кон. Я вам задам пытанне. Калі вы на яго адказваеце, атрымоўваеце ўсю суму, не адказваеце са знакам мінус. гульня ёсць гульня. Так, Трэба гуляць. і вы гуляеце. Колькі балаў ставіце на кон? У мяне ж такія маладыя сяброўкі, дзяўчаткі, якія прыйдуць пасля мяне гуляць. Ну як это я ім не пакажу на сваём прыкладзе, як трэба гуляць. Вы ўсе 60 ставіце на кон? Да. У Наталі 60 балаў. Усе 60 балаў яна ставіць на кон. І атрымлівае пытанне з катэгорыі культура. Увага, Наталья. Чыйму пяру належыць паэма «Курган»? Варыянтаў няма. Не, варыянтаў няма. Ваш адказ, калі ласка. Ну, адказу такога вот на 100% няма. Будзем рызыкаваць. Скажу, Янка Купала, хаця не зусім упэўнена ў гэтым. Вы гаворыце? Янка Купала. І гэта правільны адказ. Малайчына, вы Наталья, шо, я щас- вас віншую, у вас 120 балаў. Ну, няхай дзяўчаты з вами паспрачаюцца. Ганначка, я вас вітаю. Скажите, калі ласка, што вы любіце рабіць па жыцці ў вольны час? Больш за ўсё я люблю падарожнічаць. І дзе ў Беларусі вы бывалі? У Беларусі я была ва ўсіх абласных цэнтрах. Ганначка, а скажите, калі ласка, вось самае любімае месца ў Беларусі ваша? Гомельшчына, мой родны край. Мой родны Як кут, ён- як і ты ты мне мне мілы. мілы. Цудоўна. Ганна, тэма культура. Гуляем. Звярніце, калі ласка, увагу на фотаздымак. Так, І адкажыце, Віцебшчына. у якім архітэктурным стылі пабудаваны прадстаўлены на экране Полацкі Сафійскі сабор? І варыянты: барока, класіцызм і ракако. Я бачыла гэты сабор, ён вельмі цудоўны. Ён пабудаван у барокам, у стылі барока. А што вы яшчэ памятаеце пра Сафійскі сабор? Каля Сафійскага сабора есть большой валун, на якім Барысаў камень. Барысаў камень, да, Так. размешчен. Вось гэтыя нашы разважанні, яны не збілі вас з вашага адказу? Вы адразу кажаце барока? Ну, это точно не классицизм, потому что там немножко другие изображения. Рысы іншыя, так? Да, куполов. Формы. Барокко, я предполагаю, что это барокко. Не ракако. Нет, Гэта ваш канчатковы адказ. да, это мой кончатковый отказ. Ну, добра. Класіцызм – гэта баланс, адзінства дэталей і стрыманы дэкор. І сапраўды, Сафійскі сабор у Полацку пабудаваны не ў стылі класіцызму. Гэта вы сказалі. Сафійскі сабор у стылі барока. Вы правильно адказалі. Барока увасоблена ў манументальнай велічы, а ракако, як кажуць час ад часу, стыль архітэктурных празмернасцяў. Малайчына Ганна, віншую. Наступнае пытанне. Беларускі драматург Аляксей Дудараў вядомы і як сцэнарыст. У якім з мастацкіх фільмаў ён выканаў адну з роляў? Суседзі, белыя росы ці купальская ноч? Я ўпэўнена, што вы глядзелі гэтыя фільмы. А вось ці ведаеце вы Аляксея Дударава як акцёра? Я мяркую, что Алексей Дударов снялся у фильму «Белые росы».
Я скажу, што Аляксей Дудараў зняўся у адным з гэтых фільмаў, і гэта не фільм «Суседзі». І не «Белыя росы», гэта «Купальская ноч». Ваш адказ неправільны. «Купальская ноч» – беларускі мастацкі фільм. Ён быў зняты ў 1983 годзе на мінскай студыі «Тэлефільм». У іх, дарэчы, Аляксей Дудараў выканаў ролю Янука. Перад вамі зараз з'явяцца выявы прыгажунь з 3 славянскіх плямёнаў, якія рассяліліся ў Беларусі ў 8-9 стагоддзях. Якой лічбай абазначана радзімічанка? Радзімічанка пражывалі на Гомельскай вобласці. Радзімічамі называюць людзей, насельніцтва, якое зараз жыве на тэрыторыі Гомельскай вобласці. Так. А яшчэ, дарэчы, якія былі? Драгавічы і крывічы. Так, все правильно, дрыгавічы і крывічы. І вось нам трэба вызначыць, пад якой лічбай радзімічанка. Ну, чым яны там адрозніваюцца? Абадочкам. А яшчэ? Упрыгожаннямі, увогуле упрыгожаннямі адрозніваюцца, так? Да. Ну, вось... Другой лічбай абазначана радзімічанка. Другой лічбай. Да, другой. Радзімічанку можна было вызначыць па 7-прамнёвых скроневых кольцах. На першых двух мы бачым крывічанку і дрыгавічанку, а радзімічанка пад лічбай 3. Ганна, вы неправільна адказалі. Не забыла. Наступнае пытанне. У 1889 годзе ў газеце «Мінскі лісток» упершыню была апублікавана паэма «Тарас на Парнасе», якая доўгі час лічылася ананімнай. І ўсё ж у яе быў аўтар, чыйму пяру яна належала. Вінцэнту Дуніну Марцінкевічу, Констанціну Вераніцыну ці Вікенцію Равінскаму? Ну, интуитивно. Здесь я не ведаю, кто написал, але интуитивно мне здаецца, что гэта Константин Вераніцын. Ганна, сапраўды, раней, калі аўтар быў невядомы, аўтарства прыпісвалася. Яно прыпісвалася і Вікенцію Равінскаму, і Вінцэнту Дуніну Марцінкевічу. Але сапраўдны аўтар – гэта Константин Вераніцын. Вы адказалі правільна. Малайчынка. Далей ідзём. У якой вобласці нашай краіны праходзіць усебеларускі фестываль народнага гумару «Аўцюкі»? У Брэсцкай, у Гомельскай ці ў Магілёўскай? Не так давно он проходил. Не Гомельская, точно. Брэсцкая или Магілёўская. Ганначка, ёсць жа дапамога каманды. Магчыма, менавіта зараз гэта лепшы варыянт. Да, я думаю, что да. Я возьму помощь команды. Дзяўчаты шаноўныя, мы спадзяемся, што вы дапаможаце Ганначцы адказаць на пытанне. Ганначка, вельмі хутка мы атрымалі адказ. Уся каманда адзінагалосна прапанавала варыянт «Б» – Гомельская вобласць. Але ж вы раней разважалі і гаварылі, што гэта дакладна не Гомельская вобласць. Ну да. Но я полагаюсь на свою команду, что ответ правильный «Б» – Гомельская вобласць. Вы мяняеце свой адказ і гаворыце, што гэта адказ «Б» – Гомельская вобласць. Добра. Усебеларускі фестываль народнага гумару, ён ладзіцца з 1995 года. У вёсках вялікія і малыя Аўцюкі Калінкавіцкага раёна Гомельскай вобласці. Гэта правільны адказ. Дякую, дзяўчата. Апошняе пытанне. На які час прыпала жыццё і дзейнасць Францыска Скарыны? 11-12 стагоддзе? 13-14 стагоддзе ці 15-16 стагоддзе? Стыдно.
чаму? Буду вспоминать. Не трэба галаву пасыпаць попелам, я так заўсёды кажу. Францыск Скарына, згадвайце. А што вы ведаеце пра Францыска Скарыну? Гэта наш першы друкар, якім мы вельмі ганарымся. А я, дарэчы, і вучылася ў універсітэце, імя Францыска Скарыны. Зразумела. Ну, вось цяпер нам трэба вылучыць, на які час прыпала жыццё і дзейнасць Францыска Скарыны. Падумайце, паглядзіце на гэтыя стагоддзі і адкажыце. Вы не памятаеце гады жыцця Францыска Скарыны? Не памятаеце. Ну, зараз інтуітыўна будзеце выбіраць. 15-16 стагоддзе. Гэта ваш адказ? Гэта мой адказ. Францыск Скарына – беларускі і ўсходнеславянскі першадрукар. Год яго нараджэння прыкладны. Розныя даследчыкі указваюць розныя даты. Хтосьці гаворыць, што гэта 1470 год, а хтосьці гаворыць, што гэта паміж 1485 і 1490. І вы зразумелі, што вы адказалі правільна, што гэта 15 стагоддзе. Я вас віншую, Ганна. Ганна, на вашым рахунку 40 балаў. Гэта немала. Аднак гэта менш, чым у Наталлі, у якой абсалютны максімум 120 балаў. Але вы ж можаце яшчэ пагуляць, працягнуць вось гэтую атмасферу невядомасці. Вы можете паставіць на кон усю суму ці іх частку. І я вам прапаную пытанне з іншай катэгорыі, не з катэгорыі культура, і не будзе варыянтаў адказу. Адкажыце правільна, вы прымножыце свае балы. Адкажыце неправільна, паменшыце. Паследуем прымеру кіраўніка. Так, вы хочаце пагуляць. Сыграем. Хочаце пагуляць, ну добра. У вас будзе пытанне з гісторыі. Ганна, у вас 40 балаў, колькі ставіце на кон? 40. Ну добра. Якую умоўную назву насіла аперацыя савецкіх партызанаў у 1943-44 годах? Гэта аперацыя па масавым разбурэнні чыгуначных камунікацый на акупаванай нацыстамі тэрыторыі з мэтай дэзарганізацыі ваенных перавозак ворага. Якую назву насіла гэтая аперацыя? Чыма-жалезная ці чыгуначная вайна? Гэта ваш адказ? Паспрабую. Ну, якое слово выбіраеце? Жалезная. Жалезная вайна. Ганна, я адразу вас супакою, што вы вельмі блізка падабраліся да адказу. Але, на жаль, не далі яго. Жалезная вайна – гэта неправільны адказ. Гэта была рэйкавая вайна. Па-руску рельсавая вайна, па-беларуску рэйкавая вайна. Ганначка, аднак вы цудоўна гулялі, вы малайчына. Дзякуй вам за гульню і не трэба толькі сумаваць. Аліна, я рада вас бачыць, рада сустрэцца зноў у гэтай студыі ўжо. У вас катэгорыя гісторыя, не самыя простыя пытанні. Я уже зразумела. Але ж вы ведаеце, што у вас ёсць дапамога каманды. Адказ на адно пытанне вы можаце запытаць у іх, у дзяўчат. Першае пытанне для вас. Да якога тыпу адносіўся старажытны чалавек, які ўпершыню з'явіўся на тэрыторыі Беларусі? Неандерталец, аўстралапітэк ці краманьёнец? А? Вы адразу так сходу. Вы гэта добра памятаеце? Да. Неандерталец. Да. І не краманьёнец. Нет. І не аўстралапітэк. Нет. І адказ на маё пытанне вы знаходзіце пад літарай А. І гэта Неандерталец. цудоўна. Знаходкі старажытных прылад працы каля вёскі Абідавічы, Бердыш і Падлужжа сведчаць аб тым, што
у Беларусі першымі з'явіліся не краманьёнцы, а неандертальцы. Вы правильно отказали. Малайчына Аліна, я вас віншую. Першыя 10 Дякую. балаў у вашай кішэньцы. Другое пытанне. Канфігурацыя лініі фронта, якая склалася у Беларусі вясной 1944 года, атрымала назву беларускі варыянты дах, карніз ці балкон. Так, линия фронта. Гэта вясна 1944 года. Конфигурация линии фронта атрымала назву «Белорусский балкон». Вы так лёгка адказваеце на гэтае пытанне? Гэта гісторыя, гэта факт. Мне няма чаго дадаць, вы правільна адказалі, Аліна. Вы малайчына. Вызваленне Украіны летам 1943, вясной 1944 года ад нацыстаў прывяло да ўтварэння на тэрыторыі БССР вялікага выступу лініі фронта, які атрымаў назву «Беларускі балкон». Дзякуй. Наступнае пытанне. Як у перыяд жалезнага веку і ранняга сярэднявечча называлася умацаванае паселішча, у якім жылі земляробы? Дзядзінец, гарадзішча ці фартэцыя? Гэта вариант Б. Гарадзішча. Без разважанняў. Гэта надо ведаць. Ну, давайте разбирацца з гэтым пытаннем. У летапісах слова «дзядзінец» шырока ўжывалася да 14 стагоддзя. Пасля на тэрыторыі Расіі сталі ўжываць слова «Крэмль». А ў Беларусі застаўся дзядзінец. Ім мы замянілі слова «замак». І на дзядзінцы не жылі земляробы. Яны не маглі ў замку жыць, праўда? А вось слова «фартэцыя» неправільны варыянт. Правільны варыянт гарадзішча. І вы малайчына, Аліна. Ну, вось. Гарадзішча – гэта не горад, гэта вёска. Жыць у ім сялянам было не вельмі зручна, але больш бяспечна. Дзякуй, вялікі. Наступнае пытанне. Чацвёртае. Як называлася адна з асноўных феадальных павіннасцей беларускіх сялян у 15-19 стагоддзях, якая выплочвалася грашыма? Паншчына, даніна ці чынш? Так. Ну што, к сяброўкам? Можна да сябровак звярнуцца, калі ласка. У вас ёсць такая магчымасць? Бяром падказку? Да. Шаноўная каманда, мы вельмі спадзяемся, што Аліна пасля вашай парады лёгка знойдзе варыянт адказу. Калі ласка, дапамажыце ёй. Чынш гэта адзін з відаў падаткаў і арэндная плата. Ну, так вот тогда чинш. Чынш. Потому что пишите. данина была этой пшеницей. Аліна, ну каманда дала свой адказ. Але скажыце, вось, а як вы думалі самі? Я мяркую, што гэта В. Чынш. Ну, я скажу вам, што і каманда дала такі ж адказ. Усе дзяўчаты сказалі, што гэта чынш. Якім будзе ваш адказ? Такім В. Чынш. Ну што ж, павіннасцей было шмат. Вось паншчына, якая прапісана ў нас пад літарай А, гэта павіннасць абавязковая, пераважна сельскагаспадарчага характару. Што гэта было? Гэта селянін ішоў на поле да пана і адпрацоўваў. Не грашыма плаціў, а адпрацоўваў. А вось чынш – гэта была павіннасць за карыстанне зямлёй. І выплочвалася яна грашыма. Вы правільна адказалі. Малайчына Аліна. Пятае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на фота. Скажыце, якой гістарычнай падзеі прысвечаны гэты помнік? Першай сусветнай вайне, польска-савецкай вайне альбо Вялікай айчыннай вайне? Гэта варыянт А. Першая сусветная вайна. Аліна, мяне здзіўляе
тая смеласць, з якой вы даеце усе свае адказы. Вы неяк так адразу, не разглядаючы іншыя, адразу даеце адказ. І вы кажаце, што гэта Першая сусветная вайна. А чаму вы так даеце адказ? Без варыянтаў. Вам хтосьці падказвае? Пакажыце мне, у вас навушнікі ёсць у вушах? Не, нема? Нет. Ці ўнутраны голас? Што гэта? Ну, да, есть вот, когда вариант ответа есть, вроде бы так. Вам здаецца, што Лягчэй, менавіта да. гэта? Гэта Першая сусветная вайна. Гэтая скульптурная кампазіцыя знаходзіцца ў Смаргоне і носіць яна назву салдатам Першай сусветнай вайны. Вы адказалі правільна. Малайчына і апошняе пытанне. Паводле Канстытуцыі 1927 года у БССР было 4 дзяржаўныя мовы. Якая з прадстаўленых моў не мела у БССР дзяржаўнага статусу? Украінская, яўрэйская ці польская? Так, паводле Конституции, так. 4 дзяржаўных мовы были яўрэйская, польская, русская и белорусская. Украинская ніколі не мела дзяржаўнага статуса в СССР. Вы правильно отказали, Алина, сапраўды. Украинская мова не мела у БССР дзяржаўнага статусу. Дякую вам за отказ, вы малайчына. Дякую. Алина, у вашей скарбонцы 60 баллов. 60. Вы можете поставить на кон усе свои баллы, ці іх частку, и паспрабаваць пагуляць далей. Канешне, пераскочыць вынік Наталлі ўжо не атрымаецца, але стаць на одну прыступачку з ёй магчыма. Нет, нет, я не буду. Вы не Банк, будете нет, рызыкаваць? Нет. А чаму? Лучше синица в руках, чем журавль в небе. Так вы ж можете ўзяць 10 баллов, поставить на кон ці 20 усяго і паспрабаваць. А раптам адкажаце? Цікава ж. Не. Не будете Нет. нават. А калі я вам скажу, што гэтае пытанне з катэгорыі культура? Не. Не? Все роўна не. Все равно не. Ну, тады у вас застаецца 60 балаў. Вы, малайчына, цудоўна гулялі. Я вельмі спадзявалася, што вы будзеце рызыковай дзяўчынай і яшчэ тут паспрачаемся за вынік. Аказалася, што вам падабаецца другое месца. Да. Я вас віншую. Дзякуй вялікі. И дякую вам. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, но падарунак сёння забірае Наталля. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацці іх не купіш.